Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам. Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Аляксандрам Лукашэнкам. Падкаст Сергея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі. На пачатку цытата. Кажуць, вось не дай Бог, тут Лукашенко яшчэ з'явіцца на расійскай палітычнай сцэне. На што я заўсёды кажу: ваўкоў баяцца, у лес не хадзіць. Канец цытаты. Гэтак Александр Лукашенко патлумачыў выказванне адносна ягоных прэтэнзіяў на Крэмль у інтэрв'ю праграме «Сёння» расійскай тэлекампаніі НТВ 9 верасня 2002 года. На той момант кіраўніком Расіі амаль 3 гады быў Уладзімір Пуцін, адразу пасля абрання якога лічылася, што марам Лукашэнкі пра расійскі трон надышоў канец. А вось жа не канец. Маскоўскіх ваўкоў Лукашенка не баяўся. Гэтак ён казаў, паўтараю, у 2002 годзе. 6 гадамі раней, у 96-м пры Ельцыне, Лукашенко грунтоўна рыхтаваўся замяніць яго ў Крамлі. Я не буду тут цытаваць шматлікія сведчанні тагачаснага атачэння Лукашэнкі, якія пацвярджаюць ягоныя намеры заняць вышэйшую пасаду ў Крамлі, натуральна праз аб'яднанне Беларусі і Расіі. Іх лёгка знайсці і адпаведнай літаратуры цяпер ужо, дзякуй Богу, багата. На тое, што гэтае аб'яднанне не адбылося, паўплывалі некалькі фактараў, але не ў апошнюю чаргу падзеі вясны 96, калі дзесяткі тысяч людзей выйшлі на вуліцы Менску менавіта ў знак пратэсту супраць аб'яднання Беларусі і Расіі. Як жа пачыналіся і разгортваліся падзеі? Верховны Савет 13-го склікання пачаў працу 9 студзеня 96 года. Адпаведна, ў гэты дзень спыніліся паўнамоцтвы парламенту папярэдняга склікання. У новым Верховным Савеце ўжо не было дэпутатаў апазіцыі БНФ. Спроба Беларускага народнага фронту правесці ў дэпутаты сваіх кандыдатаў, у тым ліку і Зянона Пазняка, зробленая на давыбарах у лістападзе-снежні 95-го, натыкнулася на сцяну ўладнага супраціву, збудаваную з фальсіфікацыяў ды іншых парушэнняў выбарчага заканадаўства. Афіцыйная прэса, ды і не толькі афіцыйная, паздзекаваліся з лідараў БНФ. Маўляў, іх час прайшоў. Ну а чый жа час надышоў? Я быў у якасці журналіста на першых паседжаннях Верховнага Савета 13-го склікання. У кулуарах, у саму авальную залю пропуск мне не далі. Некалькі уласных назіранняў тых дзён. Паседжанні Верховнага Савету праводзіліся па-расейску. Усе дэпутаты, за выключэннем Паўла Знаўца і, магчыма, яшчэ аднаго-двух, прамаўляюць па-расейску. Дэпутаты не хочуць абвастраць адносіны з прэзідэнтам. У тым ліку і новаабраны спікер Сямён Шарэцкі, прадстаўнік аграрнай партыі, які ў часе выбараў лаяў нацыяналістаў за развал Саюза і радаваўся вяртанню прасавецкіх сімваляў. Вось красамоўны эпізод з рэпартажу Галіны Айзенштадт. Сённяшняга дня уведзены новы рытуал уваходу прэзідэнта і старшыні Верховнага Савета ў залу парламенту. Усе дэпутаты на сваіх месцах у чаканні. І вось у адчыненыя дзверы, крок у крок, побач, ідуць Александр Лукашенко з Сямёнам Шарэцкім, як быццам на урачыстай цырымоніі, ці то ў замежы, ці то сустракаючы гасцей у сябе дома. У такім жа парадку абодва кіраўніка і выходзілі з залы падчас перапынку паміж пасяджэннямі, такім чынам публічна дэманструючы згоду. Такім чынам, паміж спікерам і прэзідэнтам згода. Ну, а якая ж сітуацыя была з дэмакратычнымі дэпутатамі? У інтэрв'ю «Радыё Свабода» лідар аб'яднанай грамадзянскай партыі Станіслаў Богданкевіч выказаўся за канструктыўную апазіцыю. Канструктыўнасць своеасабліва праявілася ў часе мітынгу 15 сакавіка, прысвечанага Дню Канстытуцыі, які быў арганізаваны АГП, але ў якім узялі ўдзел прадстаўнікі Беларускага народнага фронту. Вось пра які эпізод распавёў на хвалях свабоды Алесь Хмяльніцкі. Юрый Хадыка, намеснік старшыні Беларускага народнага фронту, аднак не выказаў асаблівага аптымізму наконт дасканаласці існуючай уже 2 гады беларускай канстытуцыі і акцэнтаваў увагу на здачу суверэнітэту шляхам здачы канстытуцыі. Мы бачым, што гэты 2 гады сталі завочна.
што ёсць сілы і ў першую чаргу у выканаўчай уладзе, якія не спыняюць безглуздыя, нахабныя атакі на Канстытуцыю, і мэта ў іх адна, каб усталяваць аўтарытарызм, тыранію галавоствую, нецывілізаваную, тыранію, якая пагражае кожнаму з нас. И это отчувает каждый человек, потому я протягиваюсь к сбеднению нашего народа. Я возрастаю пробы подавить свое намагание отстоять свои правы. Влада боится и мает это полную подставу. И не веришь на то, что сегодня холодно, не веришь на то, что в нашем громадстве за отчувание бесперспективности пануя по-ранейшему апатия. Мы повинны избираться, потому что есть только один сродок. Эту владу примусить делать что-нибудь, робить на користь нашего народа, выполнять законы, проклятёсты. От нас с вами только зависит, мы повинны это зразуметь. Нельзя ожидать никаких добрых царев, никаких добрых президентов. Президент готов продать нас с вами с потрохами, продать все интересы, какие имеет белорусский народ, перед своей безумной идеей сесть на российский трон. Он человек, який не має розуму, и про это надо говорить. Шановні колеги, я хочу только, как у наших сердцах свела любовь до нашей родины, как мы были готовы отдать наши силы на то, чтобы династия снела. Живе Беларусь! Пасля гэтага выступу Михаил Плиска, адзін з арганізатараў мітынгу, верагодна баючыся адказнасці за радыкальныя тэзы хадыкі, папрасіў не паддавацца на правакацыі, выконваць грамадскі парадак, бо побач людзі ў цывільным, якія ўсё запішуць і дакладуць куды патрэбна. Разлічваць, што Вярхоўны Савет з першых дзён будзе супрацьвагай выканаўчай уладзе, не выпадала. У такіх умовах адзінай сілы, якая без усялякіх агаворак выступала супраць Александра Лукашэнкі, рабіўся Беларускі народны фронт. І пачаў БНФ з таго, што сучасныя паліттэхнолагі назвалі б раскручваннем сітуацыі, а менавіта з падрыхтоўкі да масавых вулічных акцыяў пратэсту праз нешматлюдныя пакуль пікеты. Вось фрагмент рэпартажу «Свабоды». Не атрымаўшы прадстаўніцтва ў новым Верхоўным Савеце, Беларускі народны фронт распачаў карыстаць з непарламенцкіх сродкаў масавай працы з насельніцтвам. Сёння ў Менску выстаўленыя 2 пікеты БНФ з нагоды пратэсту супраць перадачы ва ўласнасць расійскім фірмам беларускіх нафтаперапрацоўчых комплексаў. З месца падзеі гаворыць Галіна Прыгара. Як вядома, у апошні час урад прэзідэнта Лукашэнкі падпісаў 2 пагадненні з рознымі расійскімі кампаніямі, згодна з якімі 51% акцыяў Мазырскага нафтаперапрацоўчага завода перайшлі да расійскай кампаніі «Слаўнафта». 74% акцыяў беларускага аб'яднання «Нафтан», а гэта Новаполацкі нафтаперапрацоўчы завод ды заводы нафтахіміі, пераходзяць расійскім кампаніям «Лукойл» ды «Юкас». З гэтай нагоды грамадскі кабінет ВНФ прыняў заяву, у якой падкрэсліваецца, што эканамічныя бяспецы ды развіццю Беларусі нанесены каласальныя эканамічныя страты, якія ацэньваюцца ў мільярды даляраў. Не маючы выхады не толькі на парламенцкую трыбуну, але і ў тыражныя газеты ды тэлебачання, Беларускі народны фронт распачаў серыю акцыяў інфармавання насельніцтва аб сапраўдных працэсах, што ідуць сёння на эканамічныя прасторы Беларусі. Выступаючы учора ў эфіры беларускага тэлебачання, прэзідэнт Лукашенка з нагоды перадачы расійскім фірмам беларускай уласнасці цынічна заўважыў: нічога не зменіцца, вышкі ды заводы расіяне да сябе не перавязуць, толькі нашыя людзі будуць больш грошай зарабляць. Што на гэты конт думаюць удзельнікі сённяшніх пікетаў, гаворыць актывіст ВНФ Алесь Беляцкі. На самой справе ні слова про то, куды пойдуць прыбыткі ад гэтых заводаў. Сума тут фантастычная. Для
нашей Беларуси, по подликах наших специалистов, нафтохимічный комплекс якраз и является тем звеншаком, за кошт якого можно вытягнуть всю нашу промысловость того кризиса, яким вона зараз знаходится. Гэты комплекс и зараз прибытковый. А при певній реконструкції, на якої згодні заходні фірми, можна атрымліваць фантастичні прибытки з гэтага комплекса. І ён продається во власність приватних російських фірм. Таким чином атрымається оккупація Білорусі, ми лічимо, не з допомогою зброї, а економічним паўзучым шляхом. Тут же на пікеті я зустріла економічного оглядальника газети «Білоруський ринок» Андрея Потребіна, який, до речі, русский по національності. Ось ягоная думка. Эта сделка, если говорить по Славнефти, может принести определенную выгоду, но Лукойл и ЮКОС, очевидно, эти сделки заключены поспешно с целью обеспечить сиюминутные потребности в поставках нефти. То есть вот на эту сложную зиму и на этот год Беларуси нужна эта нефть, и правительство пошло на то, чтобы эти поставки были обеспечены, пусть за счет такого акционирования Нафтара. С другой стороны, это результат того, что не удалось привлечь зарубежные инвестиции на реконструкцию этих нефтепромышленных гигантов. Сначала предполагалось, что эти инвестиции будут привлечены из Германии, из Соединенных Штатов, однако это не удалось сделать. Вот теперь выход нашли в том, чтобы пытаться привлечь эти инвестиции из России, соответственно, расплачиваясь за это. А что думают простые прохожие, якія даведаліся з інфармацыі на пікеце аб апошніх пагадненнях нашага ўраду? Я усім задавала одно пытанне. Як вы асабіста ставіцеся да перадачы маёмасці беларускага нафтаперапрацоўчага комплексу ва ўласнасць расійскіх фірмаў? Вось яны адказы наших людей. Адмовна, вельмі адмовна. А что вы еще хотите? Хотелось бы, чтобы наше оставалось у нас. Мы все и так передаем России, и, собственно, ну, знаете, хотелось бы, чтобы Беларусь была Беларусью. Мы же не придаток России, а я думаю, что мы настоящая нация, которая должна быть всю свою. Продаем и все продается. Что говорить, города и все. Толку мало, бороться невозможно. Вельми тяжко и смутно читать вот гэтые написания. Отдать дарма и голодать, обнищить нас, обокрасть нам пенсию, зарплату, усё наша приватность и построить коттеджи, и никого не судил Лукашенко, как говорил, что это усё наше. Где ж оно наше? Нафту отдать, а мы платим сколько за яе. Погубили нас, погубили. Натуральна, рэнтабельныя прадпрыемствы павінны даваць доходы ў бюджэт Беларусі. Пазбаўленне кантрольнага пакету акцыяў нафтаперапрацоўчага комплексу станецца пачаткам захопу беларускай эканомікі моцным расійскім бізнесам, а потым нашыя банкі ды фірмы расійскі капітал паглыне ў момант. Аб гэтым сёння задумваюцца і беларускія бізнесмены, далёкія ад рычагу эканомікі. Галіна Прыгара, Радыё Свабода, Менск. У сярэдзіне сакавіка Дзяржаўная дума Расіі прагаласавала за дэнансацыю белавежскіх пагадненняў. Гэтае рашэнне пракамуністычнага расійскага парламенту было негатыўна ўспрынята кіраўнікамі СНД, у тым ліку і Лукашэнкам і, зразумела, Барысам Ельцыным. Але хутка выявілася, што камуністы згулялі напярэджанне. Ельцын сам планаваў выступіць з ініцыятывай не дэнансацыі таго, што сам падпісаў Віскулях, а стварэння новай садружнасці, куды больш шчыльна інтэграванай, чым садружнасць незалежных дзяржаў. Расійскія дэпутаты-камуністы проста перахапілі ініцыятыву. А вось як пракаментавалі гэта ў Беларускім народным фронце. З нагоды дэнансацыі расійскай дзярждумы белавежскіх пагадненняў аб утварэнні СНД кіраўніцтва БНФ прыняло заяву да грамадскасці Беларусі. На сённяшнім брыфінгу яе агучыў намеснік старшыні Беларускага народнага фронту Лявон Баршчэўскі. Абрашэнне Дзяржаўнай думы Расійскай Федэрацыі. Беларускі народны фронт адраджэння, грамадска-палітычны рух, які грунтуецца на традыцыйных каштоўнасцях грамадства, нацыі і дзяржавы, заўсёды падтрымлівае ідэі і дзеянні, накіраваныя на ўмацаванне свабоды, дэмакратыі і дзяржаўнай незалежнасці народаў. Пастанову Дзяржаўнай думы Расіі аб дэнансацыі белавежскіх пагадненняў можна было б вітаць, паколькі яна сведчыць аб радыкальным выхадзе Расіі з СНД
і зняць з сябе ўсіх абумоўленых Белавежскім дагаворам аб стварэнні СНД намераў і абавязательстваў. СНД была неабходная России и задуманная як новая форма и сродок реанимации Российской империи, докладнее як сродок доминования России на обшарах былого СССР. Это добра подтвердила гісторыя адносінаў у СНД, якія развіваліся пасля 1991 года. Не сумняваемся, што краіны, якія ўваходзяць у садружнасць незалежных дзяржаў, уздыхнули б с палёгкай, калі б гэты крок Российской Думы быў прадыктаваны высокароднымі мэтамі свабоды і дэмакратыі. На жаль, ён прадыктаваны іншымі мэтамі, жаданнем аднавіць Савецкі Саюз. Гэта гаворыць, па-першае, пра адсутнасць рэальнага бачання жыцця у большасці дэпутатаў ніжняй палаты расійскага парламенту, па-другое, як не парадаксальна, пра даволі цьмянае разуменне імі юрыдычных вынікаў свайго рашэння – выхад России з СНД. Складваецца ўражанне, што дэпутаты Российской Думы, дрэнна знаёмыя са зместам белавежскіх пагадненняў і прастадушна меркавалі, што з денонсацыяй іх адным з суб'ектаў дагавору аўтаматычна вяртаецца Савецкі Саюз. У выніку атрымаўся канфуз. Такая палітыка вартая жалю. Ініцыятарамі яе ў Расіі, як і паўсюдна ў краінах СНД, з'яўляюцца камуністы, а рэальнай прычынай прага авалодання ўладай, бо набліжаюцца прэзідэнцкія выбары ў Расіі. На авантурную ініцыятыву Бориса Ельцина і Александра Лукашэнкі аб канфедэрацыі Расіі з Беларусю камуністы адказалі яшчэ большай авантурай – вярнуць СССР. Усё гэта перадвыбарчыя палітычныя гульні в стылі разнузданага папулізму. Аднак гэта небяспечныя гульні, бо нельга гуляць з народам. На думку Зенона Пазняка, такая денонсацыя могла б мець і станоўчы эфект, бо такім чынам Беларусь юрыдычна становіцца незалежнай краінаю. Выходзіць сістэмы калектыўнай бяспекі да іншых дамоваў СНД, гаворыць Зенон Пазняк. Тое, што адбылося ў Расійскай Думе, гэта чыста прапагандысцкі крок, накіраваны на тое, каб падабраць увесь электарат, які сумуе па Савецкаму Саюзу пад камуністаў. Тым не менш, мы вырашылі, што не можам пакінуць без увагі гэтую падзею. Акрамя заявы, Беларускі народны фронт прыняў узварот да прэзідэнта Расіі Бориса Ельцина ды ўраду Расійскай Федэрацыі. Напрыканцы звароту адзначаецца, цытата, «Мы гатовы любым коштам абараніць нашыя дзяржаўныя інтарэсы, аднак спадзяемся, што ў Расіі дастаткова палітыкаў, якія не дапусцяць ускладненняў і будуць будаваць добрасуседскія стасункі з Беларусю як суверэнным і роўным партнёрам». Канец цытаты. Галіна Прыгара для Радыё Свабода, Менск. Рэзка адмоўную пазіцыю заняў прэзідэнт Казахстану Нурсултан Назарбаев. 16 жылдығында Ресей Думасы бір қаулы қабылдапты. Мағынасы Учора ўвечары я меў тэлефонную размову з Барысам Ельцыным, які яшчэ раз пацвердзіў сваё меркаванне наконт таго, што рашэнне Дзярждумы неправамернае і не мае юрыдычнай сілы. У сіле застаюцца раней падпісаныя ў рамках СНД дакументы. Цяпер я хацеў бы патлумачыць грамадзянам Казахстану сваю пазіцыю. Калі нехта думае, што мы хочам мець шчыльныя адносіны з Расіяй з-за нашай слабасці, то гэта не так. Мы ні завошта не адмовімся ад незалежнасці, пра якую марылі нашыя дзяды і бацькі. Як кіраўнік дзяржавы я буду выконваць тое, што напісанае ў нашай канстытуцыі, і заяўляю, што Казахстан будзе адстойваць сваю незалежнасць у любым выпадку. А калі якія не то партыі і арганізацыі мараць аднавіць СССР, што накіравана супраць тэрытарыяльнай цэласнасці Казахстану і ягонага суверэнітэту, то я, як прэзідэнт, буду вымушаны забараніць дзейнасць такіх партыяў у Казахстане, а супраць іхніх лідараў ужыць адпаведныя захады. Хачу асобна звярнуцца да інтэлігенцыі і адукаваных людзей. Мы не павінны губляць пільнасці і самазаспакойвацца. Мы павінны даць зразумець, што ніхто сілай альбо нейкімі іншымі метадамі не зможа адняць у нас нашай незалежнасці. Ужо ўся сусветная супольнасць прызнала Казахстан незалежнай, суверэннай дзяржавай. Мы члены многіх міжнародных арганізацыяў, а абвяшчэнне ў свой час суверэнітэту нашай краіны было гістарычным рашэннем Казахстану.
Такім чынам, заклікі да ліквідацыі незалежнасці Назарбаеў фактычна прыроўніваў да дзяржаўнай здрады. У Беларусі ж Лукашенка падзеі 91-го году называў не інакш, чым злачынствам. Выглядае, Лукашэнку не цікавіла аднаўленне ССР у ранейшых межах. Яму трэба было аб'яднанне толькі з адной краіны, з Расіі, але як мага шчыльная. І менавіта пад гэта і была падрыхтаваная дамова паміж Беларусій і Расіяй. Такія планы не знаходзілі супраціву ў дэпутатаў новага Вярхоўнага Савета. Сямён Шарэцкі ўвогуле заявіць, што дзень падпісання дамовы самы шчаслівы дзень у ягоным жыцці. Супраць ратыфікацыі дамовы Беларусі і Расіі, якая пагражала незалежнасці, прагаласавалі ў Вярхоўным Савеце 13-го склікання толькі 3 дэпутаты – Людміла Гразнова, Александр Добравольскі і Станіслав Богданкевич. Праўда, некаторыя дэпутаты не ўдзельнічалі ў галасаванні ўвогуле, бо таксама не падтрымлівалі дамову, але большасць дэпутатаў падтрымала. Менавіта тады Беларускі народны фронт і вырашыў, што святкаванне чарговых угодкаў абвяшчэння БНР будзе адначасна і пратэстам супраць планаў аб'яднаць Беларусь з Расіяй. Аргкамітэт святкавання узначаліў народны пісьменнік Беларусі Васіль Быкаў. Мне давялося весці мітынг для опернага тэатра, які адбыўся 24 сакавіка 96 году пасля шматтысячнага шэсця. Але паслухаем журналістаў «Свабоды». Вось што наперадавалі ў той дзень. Вы слухаеце беларускую праграму «Радыё Свабода». Сёння ў Беларусі адзначаліся 78-е ўгодкі абвяшчэння БНР, якія прыпадаюць на 25 сакавіка. Звычайна пра гэтую дату узгадваюць толькі гісторыкі ды нацыянальна арыентаваная частка грамадства. Шырака святкаваным днём незалежнасці 25 сакавіка дагэтуль так і не сталася. Энтузіасты беларускага адраджэння не раз казалі пры гэтым, што трэба займацца адукацыяй насельніцтва, растлумачальнай працай і гэтак далей. Аднак, як паказвае досвед, лепшым абуджальнікам для народу стаецца не столькі народніцкая, культуртрэгерская дзейнасць інтэлігенцыі, колькі празмерная палітычная ініцыятыўнасць усенародна абранага прэзідэнта. Вынікі візіту Александра Лукашэнкі ў Маскву, безадказная лёгкасць, якой ён ужо не тоючыся распараджаецца лёсам краіны, бесцырымоннасць, калі ўжо не лічыцца патрэбным нават умоўна высветліць меркаванне насельніцтва Беларусі адносна поглядаў на сваё будучае, мякка кажучы, шакавала беларусаў. Не ўсіх вядома, але шмат каго. Тое, што будучая будова Беларусі бачыцца прэзідэнту ў выглядзе двухгаловага арла з адным тулавам, але 2 галовамі, выклікала натуральны пратэст. Дзянон Пазняк, даючы днямі інтэрв'ю расійскай тэлерадыёкампаніі, досыць рэзка выказаўся наконт таго, што Ельцыну варта было памятаць, што на Беларусі 10 мільёнаў насельніцтва і што гэта нават не маленькая Чачня. Можна было б зрабіць папраўку на эмацыйнасць лідара БНФ, але тое, што сёння на вуліцы Менску выйшлі нават не тысячы, а дзесяткі тысячаў людзей, якія, можа, нават не ведаюць, што такое БНР, але для якіх гэты дзень абвяшчэння незалежнасці набыў сёння сімвалічны статус, ёсць найлепшым адказам на новыя ініцыятывы Менску і Масквы. Пра тое, што адбываецца сёння на сталічных вуліцах, рэпартаж Алеся Хмельніцкага. А палове 5 на час падачы гэтага матэрыялу на радыё Свабода калоны мітынгоўцаў пад бел-чырвона-белымі сцягамі рушаць у бок плошчы незалежнасці. Але я на пачатку распавяду пра тое, што адбывалася днём. Прысутныя пачалі збірацца а палове 12 ля паштамту і на самой плошчы незалежнасці. Плошчу перагарадзіў кардон амонаўцаў, ён жа быў і ля паштамту. Аднак абедзве калоны здолелі такі аб'яднацца і, развярнуўшы бел-чырвона-белыя сцягі, рушылі калонаю па праспекце Скарыны, скандуючы «Жыве Беларусь, свабода, незалежнасць». Колькасць прысутных ацэньвалася ў 25-30 тысяч чалавек. Не абышлося і без ахвяраў. Віталя Рымашэўская яшчэ на плошчы незалежнасці схапілі і адвезлі ў пастарунак. Іншы хлопец, які назваўся пазней Алесем, быў таксама з рассечаным дубінаю брывом. Мітынг адбыўся на плошчы Парыжскай камуны. Першым на ім слова ўзяў Валянцін Голубеў. Сёння дзень пратэсту, дзень змагання за незалежнасць, дзень змагання з антыбеларускімі уладамі. Тое, што я бачу сёння, гэтыя тысячы людзей, гэтыя десяткі і сотні бел-чырвона-белых сцягоў паказваюць, што беларусы жылі, жывуць і будуць жыць. Нас стиснули, нас давили,
давно хотели знищить і Беларусаў, і Беларусь, але народ падымаўся у канцы 18 стагоддзя пад кіраўніцтвам Касцюшкі. Мы падымаліся ў 30-31 годзе. Мы падымаліся пад кіраўніцтвам Кастуся Каліноўскага. І зараз мы падымемся, калі вось тыя людзі, якія не маюць беларускіх каранёў, будуць імкнуцца знішчыць Беларусь, знішчыць беларусаў. Лукашенко толькі і робіць, што падманвае свой народ. Ён падмануў пенсіянераў, падмануў сялянаў, калі на ўсё дастаў ўсё, што толькі хто хацеў, і яны за яго прагаласавалі. Ён не выканаў нічога. Чарговы раз ён падмануў народ у маі мінулага года. Мы аб'яднаемся, мы вырутаемся самі. Беларусь! Наступным слово взял, так бы мовить, представник улады, наместник старшини Верховного Совета Геннадий Карпенко. 58 годов назад лёс дал белорусам створить свою державу. Але срок гэты был своей державы невялікі. 5 годов назад парламент Беларуси зрабіў усё, чтоб наша держава створилася. Парламент зрабіў, каб держава стала жить. Але сегодня становится такое, что все, что створено людьми, ставится под сомнение. Задается питание, как нам жить, який лёс, який вариант в экономике выбирать. То Китай, то успех, то социализм рыночный. Что далее? У нашу мову вошли такие понятия, які не зразумеет народ. Интеграция. Что еще там? Я уже сам не разумею. Лукашизация мне тут подсказывает. У Белоруссии есть свой лед. У Белоруссии есть свои максимости створить свою державу. Сегодня говорят, что мы экономично не можем выжить. Мы можем выжить. Я ведаю. Беларусь знает свои шляхи. Беларусь выйдет на этом шляхе. Я думаю, вы знаете выйти Беларуси. Это про свою державность. Живе Беларусь! Аб'яднанне з Расіі – гэта не толькі танны газ ды нафта, адзначыў дэпутат Верховного Совета, старшыня Аб'яднанай грамадзянскай партыі Станислав Богданкевич. Вспомним еще, что такое Россия нынешняя. Это коррумпированный капитализм, дикий капитализм. Это коррупция, это фашизм, который поднимает коричневую голову в этой стране. Это война против собственного народа, это гибель в Чечне городов и сел, это их восстановление и снова уничтожение. Это, я понимаю, литовцев, латышей, поляков, словаков, чехов, когда они хотят интегрироваться в экономику Запада во имя благосостояния себя и своих детей и внуков, во имя лучшей технологий, во имя чего мы сегодня хотим в эту страну влиться в качестве западной территории. Да здравствует наша прекрасная суверенная Беларусь! Падчас свайго выступу Сергей Антончык узгадаў прапанову прэзідэнта сабраць і аддаць яму грошы для таго, каб Сергей Антончык эміграваў за мяжу. Гэта выступленне Сергей Антончык завершыў сустрэчную прапанову пачаць збор сродкаў для таго, каб сабраць гэтыя грошы і даць прэзідэнту Лукашэнку таксама магчымасць выехаць у якую-небудзь замежную дзяржаву. Прысутныя даволі актыўна падтрымалі гэтую прапанову і за час мітынгу было сабрана некалькі мяхоў 200 і 500 рублёвых купюраў. Зянон Пазняк адзначыў, што сённяшні мітынг гэта не толькі праводзіцца ў адзначэнне чарговых угодкаў Беларускай Народнай Рэспублікі, але і ёсць выказванне пазіцыі народа да падпісання будучай дамовы аб інтэграцыі з Расіяй. Уважаемые соотечественники, дякуем, что вы, отчётли, что Батьківщина университеты, откликнулись и пришли на эту площадь. Наш шлях – это суверенитет, это незалежная держава, это нейтралитет, это демократия, это рынковая экономика,
Гэта нацыянальна-культурнае адраджэнне. Ні одна цивілізація не загинула ад голаду. Гинули ад упадка культуры і моралі. Не бойцеся, калі не будзе хлеба. Бойцеся, калі не будзе мовы. Бо не экономикой живе народ. Народ живе духом. Народ живе верой. Народ живе сердцем. И сюды нас привело сердце. И когда оно бьется за батьківщину, ніякі силы не перемогут нас. Той чоловік, якого вибрали раби, і який зрадив батьківщині, який зрадив народу, той чоловік перестав бути президентом. И он поставил себе поза Конституцией и поза законом. С того часу, когда будут подписаны эти погоднения, он перестает быть официальным президентом. И каждый из нас может его не лечить больше президентом. И он, подлегая суду народному, суду сумления и нашим законам, якія дзейнічаюць і якія мы будзем берагчы. Прысутныя на сённяшнім мітынгу актыўна падтрымлівалі не толькі выступоўцаў. Яны падпявалі апальна на Беларусі спявачцы Касі Камоцкай і яе песні «Прэзідэнт, ідзі дамоў». И мы с тобой выбираем слово аллейканы, его не почуют, и мы за собой покидаем три слова президент. Иди домой, президент. Олег Хмельницкий, Радио Свобода, Менск. Працяг мітынгу, аднак, быў не такі бясхмарны. Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам. Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Аляксандрам Лукашэнкам. Падкаст Сяргея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі. Такім чынам, 24 сакавіка 96 году у Менску адбыліся шматтысячныя шэсці і мітынг перад оперным тэатрам, прымеркаваныя да чарговай гадавіны незалежнасці БНР, а фактычна гэта былі пратэсты супраць аб'яднання Беларусі і Расіі. Вось што перадавала далей Радыё Свабода. Слова Галіне Прыгаре. Пасля святочнага мітынгу ад опернага тэатра людзі накіраваліся да тэлестудыі, што на вуліцы Камуністычнай, патрабаваць выступу Пазняка, знаўца Навумчыка ды Гусака у эфіры беларускага тэлебачання. Прыклаўшы высілкі, грамада дамаглася ўсё ж таго, каб Пазняка, знаўца, запусцілі ў будынак тэлецэнтру для правядзення перамовінаў. Тым часам перад прысутнымі выступілі Валентин Голубаў ды Сергей Антончык. Ад 20-тысячнай грамады яны прасілі павагі да міліцыянтаў ды спакою. Прыехаў мэр Менска Ярмошын, але з журналістамі ды людзьмі размаўляць адмовіўся, пагаварыў толькі з міліцыянтамі. А пасля візіту Ярмошына прыехала папаўненне да міліцыі. Спачатку проста АМАП, потым спецназ са шчытамі ў шлемах. А пасля на здзіўленне прысутных прыехала Альфа у бронекамізэльках з вінтоўкамі ды газавымі балонамі. У выніку колькасць узброеных людзей дасягнула, па прыкідках Валентина Голубева, каля 8 000. Сілы, зразумела, сталі нероўныя. Спецназ пачаў выконваць справу. Пайшоў наступам на людзей са сцягамі. Шмат мірных мітынгоўцаў збіты ў кроў. Пазняк заклікаў народ сысці ад тэлецэнтру, каб не было крывапраліцця. Ён паведаміў, што на самой справе ніякіх перамовінаў аб эфіры правесці яму ў тэлецэнтры не ўдалося. На час, калі я перадаю гэты рэпартаж, мітынг доўжыцца. Галіна Прыгара для Радыё Свабода з Менску. Працяг расповеду пра тое, як развіваліся далей падзеі ў Менску ў нашых вечаровых праграмах. А цяпер у рэгіёне. Што ў Магілеве? На сувязі з намі Алесь Сердюкоў. Нягледзячы на супрацьдзеянне ўладаў, 78-е ўгодкі Беларускай Народнай Рэспублікі не засталіся незаўважанымі на Магілеўшчыне.
Нагадаю, што Магілёўскі гарвыканкам забараніў правядзенне мітынгу і адмовіў у правядзенні святочнай вечарыны, матывіруючы сваё рашэнне тым, што свята не з'яўляецца дзяржаўным. Паўтарылася сітуацыя напрыканцы 80-х гадоў, калі магілеўцы вымушаны былі адзначаць гэтае свята амаль на паўлегальным становішчы. Спачатку арганізатары святкавання ў годку Беларускай Народнай Рэспублікі спрабавалі замест мітынгу правесці сустрэчы з адзіным дэпутатам Верхоўнага Савету ад магілеўскіх дэмакратаў Владзімірам Новасятам. Але незадоўга да 24 сакавіка старшыня Магілеўскай гарадской арганізацыі партыі ўсебеларускай адзінствай згоды адмовіўся арганізоўваць сустрэчу, бо, як ён сказаў, у яго ёсць справа ў Бавруйску. Незадоўга да Дня волі ў абласным цэнтры з'явіліся ўлёткі Беларускага народнага фронту, якіх канстатавалася, што найбуйнейшай падзеяй у нашай гісторыі ёсць абвяшчэнне Беларускай Народнай Рэспублікі. Канец цытаты. Прыхільнікі Беларускага народнага фронту сёння, 24 сакавіка, у 12 гадзін выставілі пікеты ў найбольш людных месцах Магілева. Некалькі дзесяткаў чалавек трымалі плакаты з лозунгамі «Пакіньце нам радзіму», «Не пераўтварэнню Беларусі ў расійскую калонію», «Вольная Беларусь назаўсёды» і «Ганьба зраднікам Беларусі». Акрамя гэтага, у руках мясцовых сацыял-дэмакратаў можна было пабачыць і плакаты на сацыяльна-эканамічную тэму. Магілёўскія прыхільнікі Беларускага народнага фронту, Беларускай сацыял-дэмакратычнай грамады, Аб'яднанай грамадзянскай партыі раздавалі людзям газеты «Ратуша» і «Свабодныя прафсаюзы», а таксама улёткі пад назвай «Чаго дабіваецца сацыял-дэмакратычны саюз». Не абышлося і без арганізацыйных хібаў. Многія магілёўцы прымалі акцыю як антырасійскае выступленне, бо арганізатары пікетаў не паспелі падрыхтаваць плакаты наконт угодку Беларускай Народнай Рэспублікі. Людзям прыйшлося тлумачыць, што 25 сакавіка гэта гістарычная дата ў жыцці беларускага народа. На дзіва, міліцыя амаль не ўмешвалася ў ход акцыі. Як стала вядома, яны атрымалі распараджэнне ад кіраўніцтва не перашкаджаць правядзенню пікета. На пытанне карэспандэнта Радыё Свабода о прычынах іх прысутнасці на пікетах яны адказалі, што стаяць тут на выпадак гвалтоўных дзеянняў у адносінах да тых, хто стаіць з плакатамі. Тым не менш, калі над удзельнікамі пікета падняўся бел-чырвоны белы сцяг, міліцыянеры праявілі пільнасць. Двое удзельнікаў пікета, якія стаялі з гэтымі сцягамі, былі затрыманы і на іх быў складзены пратакол. За выключэннем гэтага інцыдэнта міліцыянеры ў справы тых, хто стаяў з плакатамі, не ўмешваліся. Зразумела, што рэакцыя людзей была неадназначнай. Адны шчыра ўхвалялі гэтую акцыю, а другія крычалі «Ідзіце працаваць, усё роўна мы будзем з Расіі». Адна жанчына нават падбухтоўвала міліцыянераў, маўляў, дэмакраты перашкаджаюць людзям ісці ў краму, хоць тыя стаялі ля яе ўваходу. Гледзячы на гэта відовішча, так і хацелася сказаць: бедны беларускі народ, які да гэтага часу паслухмяна корміцца казкамі пра братэрства народаў і верыць міфу, што без Расіі мы не пражывём. Большасць з іх чарговы раз зразумела акцыю патрыотаў, удзельнічаць у якой у еўрапейскай краіне палічылі бы за гонар, як вылазку нацыяналістаў. Мо так і трэба, каб шлях да дзяржаўнасці быў нялёгкі, пакутлівы і супярэчлівы. Мо тады беларусы усвядомяць сапраўдную існасць волі і незалежнасці, а пакуль прагрэс наяву. Усё больш і больш беларусаў лічаць дзень волі сапраўдным святам, што было немагчыма нават 2 дзесяцігоддзі назад. І хай яно праходзіць на паўлегальным становішчы. Гэта толькі дадае жаданне, асабліва маладым, зацікавіцца сваімі каранямі. Дарэчы, святочная вечарына ў Магілеве ўсё ж такі адбылася. І хай там не было прамоў, але спектакль Леапольда Радзевіча пад назвай «ПСХ» «Пільнуй сваю хату» у пастаноўцы Валентина Ермоловича паставіў усё на сваё месца. Магілеўцы, робячы параўнанне паміж часамі Беларускай Народнай Рэспублікі і падзеямі ў беларускай вёсцы яшчэ напярэдадні калектывізацыі, рабілі яго не на карысць апошняга. І трагедыя селяніна, які быў кінуты ў жорава грамадзянскай вайны, стаў як бы увасабленнем прысуда той заганнай сістэме і ўсведамленнем гістарычнай ролі Беларускай Народнай Рэспублікі. Александр Сердюков для Радыё Свабода, Магілеў. Дзякуй, Алесь. Працягваем нашу пераклічку, і я цяпер даю слова Анатолю Гатоўчыцу з Гомлі. 78-е ўгодкі абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі Гомельская гарадская рада БНФ мелася адзначыць як бы ў 2 этапы. Што тычыцца першага, то ён прайшоў без усялякіх перашкодаў. У мінулую пятніцу о 17-й гадзіне у актавай зале музычнай школы Радай фронту і таварыствам беларускай мовы ладзілася святочная вечарына, прысвечаная знамінальнай даце ў гісторыі Беларусі.
З усяго гораду тут сабраліся прыхільнікі беларушчыны, як старэйшага, так і маладзейшага пакалення. 36-я нацыянальная школа наогул прыслала сюды прадстаўнічую дэлегацыю разам з настаўніцай Нінай Іосіфаўнай Шамычак. На згаданай вечарыне выступілі старшыня гарадской рады Беларускага народнага фронту Владзімір Старченко, пісьменнік Анатоль Бароўскі, былы вязень ГУЛАГу Рыгор Клімовіч, выкладчык Дзяржуніверсітэту імя Францішка Скарыны Ігор Нямкевіч, сябра аб'яднанай грамадзянскай партыі Андрэй Толчын. Ад імя украінцаў, якія жывуць у нашым горадзе, грамаду вітаў кіраўнік украінскай суполкі Верхавіна Анатоль Рубан. Прамоўцы зазначалі, што абвяшчэнне Беларускай Народнай Рэспублікі было заканамерным крокам у развіцці нацыянальна-вызваленчага руху на Беларусі на пачатку 20-го стагоддзя. Гэта быў цяжкі перыяд для нашай бацькаўшчыны, але лепшыя яе сыны сведама мкнуліся усталяваць вольную дзяржаву, каб яна змагла заняць у свеце сваё пачэснае месца. Памяць аб змагарах за беларускую незалежнасць прысутныя ушанавалі хвілінай маўчання. Прагучала ў прамовах выступоўцаў і трывога за лёс сённяшняй нашай незалежнасці і суверэнітэту. Згадвалася, што рознага кшталту палітыканы хочуць ізноў зрабіць Беларусь разменнаю картаю ў палітычных гульнях. Гэтага вымагае ад кожна свядомага беларуса высілкаў у абарону незалежнасці, сваёй дзяржаўнасці, дэмакратычных рэформаў. Выступы гомельскіх гісторыкаў ды палітыкаў змяніліся на святочнай вечарыне спевамі беларускіх бардаў Андруся Мельнікава, Вольгі Цярэшчэнкі, Зміцера Бартосіка. Розныя абрадавыя звычаі, нагледжаныя і запісаныя ў нашым рэгіёне, аднавіла на сцэне фальклорна-этнаграфічная суполка Талака пад кіраўніцтвам Сяржука Вінаградава. Калі першая імпрэза з нагоды 78-х угодкаў абвяшчэння БНР, можна сказаць, удалася на славу, то другую моўчкі пахавалі гарадскія ўлады. Замоўленае на сёння 24 сакавіка Радай фронту святкавання угодкаў у гарадскім скверы засталося без адказу. Гарвыканкам, відаць, не жадаючы якіх бы там не было мерапрыемстваў у гонар гэтай даты і не маючы законных падставаў для іх забароны, палічыў за лепшае прамаўчаць. Не даў аніякага адказу на пісьмовы зварот. Тым не менш, а палове 3-й гадзіны дня шэраг сяброў фронту прыйшлі ў гарадскі сквер, каб пад чырвона-белымі сцягамі пастаяць разам і такім чынам яшчэ раз засведчыць сваю пашану да знамянальнай падзеі і адначасова выказаць пратэст супраць маўчальніцкай пазіцыі гарадскіх уладаў. Падчас гэтай дзеі былі запалены свечкі і разгорнуты лёзунг з пранікнёнымі словамі. Калі ты беларус, падыміся з кален. Досыць ганьбіць сябе перад памяццю продкаў. Калі ты беларус, верні памяць сваю, верні сцяг свой, пагоню і мову. Ля тэлецэнтру па-камуністычнай і на праспекце дзесяткі людзей былі жорстка збітыя. А ўвечары 25 сакавіка па тэлебачанні выступіў пракурор Менску і паведаміў, што супраць нас узбуджаная крымінальная справа. Праз некалькі дзён мы з Янонам Пазняком былі вымушаныя пакінуць Беларусь, але пра гэта іншым разам. Вось як пракаментавала падпісанне дамовы паміж Беларусі і Расіяй лідар Дэмакратычнага саюзу Расіі Валерія Новодворская ў інтэрв'ю для Радио Свобода. Это просто политическая диверсия. Это политическая диверсия против суверенной Белоруссии и против суверенной России, затеянная реакционным окружением президента Ельцина, который не понимает, во что его, собственно, втягивают. Чего стоит одна аббревиатура СССР? Не хватает только одной буквы, дабы все это воплотилось в самую худшую, в самую кошмарную действительность. Кошмарные сны воплощаются в кошмарную действительность. 28 марта в 15 часов Демократический союз проводил пикет протеста у белорусского представительства на Моросейке под национальными белорусскими флагами, бело-красно-белыми,
которые у белорусского народа уже отнял коллаборационист Лукашенко, с российским флагом и с лозунгами «За вашу и нашу свободу», президент Лукашенко, белорусский вариант доку Завгаева, и Лукашенко, учти, что у Зюганова в ЦК все места уже заняты. Представители белорусского посольства отказались взять наше заявление. Они сидели забаррикадировавшись, хотя, по их уверениям, они находятся в братской стране, которой питают самые нежные чувства. Тем не менее, им только магнитного поля там не хватало для пущей защиты. Они защищались от свободы, поскольку я полагаю, что все представители официальных структур разделяют предательскую позицию пана Лукашенко, который предает свою родину так же, как ее предает доку Завгаев. Мы видели замечательный митинг национально-демократических сил Беларуси на площади в Минске. Мы счастливы, что Василий Быков разделяет национальные устремления белорусского народа. И мы уверены, что Олесь Адамович, если бы он был жив, он бы тоже присоединился к этому митингу. Но решает всегда молчаливое, тупо жующее большинство, которое не имеет национальной идентичности. Совки в России не являются русскими. Совки в Беларуси не являются белорусскими гражданами. Они как были, так и остаются советскими людьми. Я могу понять мотивы господина Лукашенко, который был рожден совком и в совковой ситуации. Он, видимо, рассчитывает, что Россия возьмет на содержание его аппарат, будет давать ему деньги, списывать долги и при этом оставит его у власти. Но он может просчитаться, потому что такие бестолковые наместники не нужны никаким колониальным империям. И мы отнюдь не благодарны ему за то, что он из России пытается сделать колониальную империю. Мало нам чеченской войны, нам еще не хватало рейсовой войны в Беларуси. Цяпер пра шэсць, якое адбылося 2 красавіка у дзень падпісання дамовы паміж Ельцынам і Лукашэнкам, той самай, якую старшыня Вярхоўнага Савета 13-го склікання Сямён Шарэцкі назваў самай шчаслівай падзеяй у ягоным жыцці. Перадачу на хвалях свабоды вяла Алена Радкевіч. Паводле розных крыніцаў інфармацыі, на мітынг пратэсту супраць утварэння ССР у Менску выйшла ад 20 до 40 тысячаў чалавек. Перадае Алесь Хмельніцкі. Дазвол на сённяшні мітынг не быў дадзены гарадскімі ўладамі. Болей таго, па шматлікіх прадпрыемствах і навучальных установах былі разасланыя тэлефанаграмы, каб супрацоўнікі гэтых прадпрыемстваў не бралі ў ім удзелу. Управленне ўнутраных спраў Мінгарвыканкаму звярнулася да грамадзян беларускай сталіцы не браць ім удзел, паколькі гэта пакліча адміністратыўную і крымінальную адказнасць. Акрамя таго, улады вырашылі падстрахавацца. Яшчэ ў 3 гадзіны па менскім часе цэнтральная плошча беларускай сталіцы была ачэпленая. Не спыняўся на ёй грамадскі транспарт, нягледзячы на тое, што там знаходзяцца 2 універсітэты, беларускі дзяржаўны універсітэт і універсітэт педагагічны, туды не пускалі студэнтаў. Але ўсё ж да 5 гадзінаў народ прыйшоў на плошчу незалежнасці, дакладней да яе подступаў і разгарнуў бел-чырвона-белыя сцягі. Міліцыянты звярнуліся да прысутных з просьбай не спыняцца на гэтым месцы і рушыць на месца іншае, дзе мітынг усё ж такі дазволены. Гэта на вуліцы Варвашэні 77. Народ прыслухаўся да гэтых словаў і рушыў. На шляху да яго далучаліся іншыя прахожыя. Нягледзячы на спыненне міліцыянтаў,
40 тысяч чалавек, якія прыблізна і ішлі, ўсё ж такі выйшлі на цэнтральны праспект і прайшліся па праспекту Скарыны. Але потым прыблізна побач з рэзідэнцыяй прэзідэнта іх спынілі і адціснулі на тратуар дужыя хлопцы з дубінкамі і з каскамі. Потым натоўп рушыў па праспекце Скарыны далей, павярнуў ля цырка і пайшоў па вуліцы Янкі Купалы Максіма Богдановича да так званага будынку па вуліцы Варвашэні 77. Улады рашылі падстрахавацца і выставілі найбольш пільную ахову менавіта ля рэзідэнцыі прэзідэнта, а таксама ля нацыянальнага тэлебачання і радыё. Аднак на Варвашэні 77 народ не затрымаўся і пайшоў на праспект Машэрава да палаца спорту, дзе ў нядзелю камуністы праводзілі альтэрнатыўны мітынг у падтрымку інтэграцыі. Тут і прайшоў сённяшні мітынг, дакладней ён якраз і праводзіцца менавіта на час перадачы матэрыялу, а гэта амаль 8 гадзіна па менскім часе. Перад прысутнымі выступілі Павел Знавец, Левон Баршэўскі і Сергей Антончык. Сергей Антончык прапанаваў прыняць прысягу і клятву моладзі ў абарону незалежнасці Беларусі. Маладыя людзі пакляліся шанаваць канстытуцыю і абараняць радзіму усімі магчымымі для гэтага сродкамі. Вяртаючыся ў карэспандэнцкі пункт Свабоды, я заўважыў, што увесь праспект Машэрава і прылягаючыя вуліцы ачэплены безлічу аўтобусаў з міліцыяй. Яна трымае ў руках шчыты і большасць з міліцыянтаў мае ў сябе шаломы. Гэты мітынг на гэты час працягваецца, таму падрабязнасці слухайце ў наступных нашых выпусках. Алесь Мяльніцкі, Менск. А наш карэспандэнт Олег Груздзіловіч перадаў свой матэрыял ужо пасля таго, як імпрэза скончылася. Такім чынам, мітынг і шэсце ў Менску прайшлі без сутычкаў з міліцыяй, якая рыхтавалася да самага жорсткага процідзеяння дэманстрантам. Толькі прыблізны пералік тых міліцейскіх сілаў, што былі сцягнуты сёння ў Менск, паказвае, як улада напалохалася тым, што людзі прыйдуць на плошчу незалежнасці, каб падтрымаць гэтую самую незалежнасць. Я спецыяльна адсочваў дзеянні міліцыі ў гэты дзень. Яны былі адначасова і жахлівымі, і смешнымі. Плошча была ачэплена трыма ланцугамі яшчэ з 3 гадзінаў. Быў перакрыты рух пешаходаў з вуліц Ленінградскай, Кірова, Валадарскага, Берсена, Маскоўскай, блакіраваны выхад з метро. Нават в універсітэт студэнтаў пускалі толькі па студэнцкіх білетах. На самой плошчы было звыш 10 машинаў са спецназам і адна спецыяльная машына з вадамётнай установкай. Рыхтаваліся ўлады і да выкарыстання газаў. Аб гэтым сведчыць тое, што шмат хто з міліцыянтаў меў процівагазы. Ну і, канешне ж, на гатове быў АМАП. Усяго прыблізна 34 тысячи чалавекаў. Усе ў касках са шчытамі, узброенымі дубінкамі. Некаторыя мелі нават аўтаматы. А каля тэлерадыёцэнтра быў заўважаны нават БТР. Але выкарыстаць усе гэтыя сродкі сёння нікому не давялося. Па-першае, міліцэйскае кіраўніцтва ў начале з Валентином Агальцом, спецыялістам па разгоне дэманстрантаў у Сярэдняй Азіі, нарэшце, мне здаецца, зразумела, што Менск гэта не Ташкент, што перад імі культурная публіка, а не фанатыкі. Не трэба толькі яе правакаваць. Даволі ветлівае папярэджанне міліцыянтаў, зробленае праз мегафон каля паштамта, узымелі дзеянне. Людзі ўсё ж не пранікліся варожасцю да блокпастоў, і калі прагучаў заклік Валентина Голубева ісці на вуліцу Варашэні, проста павярнуліся і крочылі па праспекце Скарыны ў напрамку да цырка. Толькі адзін раз адбылася невялікая сутычка з міліцыянтамі, калі маладыя хлопцы ў начале калоны перайшлі з тратуара на праезжую частку насуперак кнігарні. Дасталося нейкаму палкоўніку, які паспрабаваў спыніць калону. Яго проста адпіхнулі ў бок. Далей да цэнтральнай плошчы галава калоны ішла пасярэдзіне праспекта. Там, якраз насупраць прэзідэнцкага палаца, міліцыянты быццам адчынялі. Іх машыны надалі ходу, дагналі дэманстрантаў і падзялілі іх на две часткі, адцесніўшы на тратуар. Потым пачалося тое, што я б назваў гульнёй у даганялкі. Куды б не крочылі дэманстранты, за імі на машынах несліся спецназаўцы. Але натоўп быў такі вялікі, калона расцягнулася болей чым на 3 кіламетры, што міліцыянты не паспявалі зрабіць новы кардон. Дастаткова сказаць, што калі галава калоны ўжо падышла да палаца спорта, дзе вырашана было правесці мітынг,
хвост яе яшчэ цягнуўся на падыходзе да Траецкага прадмесця. Толькі ў 19:20, праз 25 хвілінаў ад пачатку мітынга, міліцыянты нарэшце здолелі акружыць усю плошчу. І, канешне ж, дарэмна, бо ніхто не збіраўся нікога штурмаваць. Як ужо паведамлялася, прамоваў было не шмат. Усё роўна чуваць было дрэнна, бракавала добрага мегафону. Усе 20 ці нават болей тысячаў людзей, сярод якіх былі не толькі прыхільнікі БНФ, пакляліся бараніць незалежнасць Беларусі, прагаласавалі за рэзалюцыю ў падтрымку Канстытуцыі і разышліся, развітаўшыся з арганізатарамі мітынга. На тварах міліцыянтаў, што стаялі плотным кальцом вакол, я, напрыклад, убачыў здзіўленне і расчараванне. Дзе ж тыя баевікі, дзе ж тыя нацыяналісты-экстрэмісты, аб якіх ім казала кіраўніцтва? Было напісана на гэтых тварах. Раз'язджаліся міліцыянты па праспекце Машэрава доўгімі калонамі па двое сірэнаў, што нагадвала прэзідэнцкія картэжы, якія рухаюць па гэтаму ж маршруту. І таму людзі на тротуарах шчыра смяяліся. У той дзень мы з Яноном Пазняком былі ў Празе і бачылі менскае шэсце па тэлебачанні. Каментары аглядальнікаў былі аднолькавыя, сутнасць такая. Аказваецца, беларусы не хочуць саюзу з Расіяй. Мы думалі, казалі палітычныя аглядальнікі, што беларускі народ скарыўся, а ён жыве. Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам. Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Аляксандрам Лукашэнкам. Падкаст Сяргея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі.